Вітаю, шановні сябры. Сённяшні наш герой Александр Микитович Уласов. Яму споўнілася ўжо 150 гадоў. Ён нарадзіўся 28 жніўня 1874 года. Чалавек вельмі заслужаны ў беларускай культуры, у беларускім адраджэнні пачатку 20 стагоддзя, рэдактар-выдавец газеты «Наша Ніва», редактор часопісу для моладзі «Лучынка» і сельскагаспадарчага месячніка «Саха», які зрабіў вельмі шмат для таго, каб беларуская культура узнялася, каб Беларусь адрадзілася, каб мы, як народ, усвядомілі сваю нацыянальную тоеснасць, ідэнтычнасць, каб мы сталі народам, нацыяй. І таму, канешне, у памяць пра яго і у гонар ягоных вялікіх заслугаў мы сёння паразмаўляем трошкі пра ягонае жыццё, пра яго біяграфію і пра тое, што яму ўдалося зрабіць. Як я ўжо казаў, ён нарадзіўся ў канцы жніўня 1874 году у Вілейцы, тады мястэчка было невялікае. Ён нарадзіўся ў шматдзетнай сям'і, у сям'і, як ён пісаў сам, пачмайстара, то бок ягоны тата быў загадчыкам пошты на Вілейшчыне. Увогуле пошта тады адыгрывала вельмі важную ролю. Сапраўды праз пошту фактычна ішла асноўная частка камунікацыі. Па-першае, што ліставанне ішло, па-другое, ішлі грашовыя пераводы розныя. Напрыклад, вось была вялікая працоўная эміграцыя ў Злучаныя Штаты Амерыкі, пра што сам Уласаў напісаў вялікі артыкул у 1910 годзе. І ён вось прыводзіць статыстыку з паштовых аддзяленняў, колькі грошай прайшло праз паштовыя аддзяленні беларускіх губерняў на пачатку 20 стагоддзя. Сапраўды, відаць, праз сувязі свайго таты ён меў магчымасць ведаць гэту статыстыку. Прыйшоў да высновы, што вельмі шмат зямлі на той час куплялася ў Беларусі, як ён пісаў, за амерыканскія грошы. Это значыць, за тыя даляры, якія былі зароблены працоўнымі эмігрантамі падчас працы ў Злучаных Штатах. Ён, як я ўжо казаў, быў часткай такой шматдзетнай сям'і. Было у сям'і 4 сыны і 3 дачкі. Ось гэта 7 дзяцей было у ягоных бацькоў. Ён быў чалавекам не бедным, даволі заможным. Час свайго ўжо такога юнацтва і сталення ён меў фальварак Мігаўка, гэта недалёка ад Радашковічаў, і ён каля гэтага фальварку меў 60 гектараў зямлі. Гэта, канешне, чалавек далёка там незаможны, ніякі не магнат, але чалавек не бедны, які мог і прымаць гасцей, ставіць там спектаклі для іх, які мог укладваць свае невялікія фінансы ў беларускую справу. Увогуле, калі казаць пра ягоны радавод, то ён паходзіў з роду Канчэўскіх. Вось Ігнат Канчэўскі, мы не так даўно размаўлялі пра ягоную працу адвечным шляхам. Адзін з такіх найлепшых беларускіх філёзафаў быў яшчэ ягоны брат Арсен Канчэўскі, які удзельнічаў у беларускім нацыянальным руху першай палове 20 стагоддзя. Дзядуля і прадзядуля Александра Уласава, яны былі святарамі. Вось ён паходзіў са святарскай сям'і, таму вось у ягоных успамінах і ўвогуле ў ягоных творах ёсць даволі шмат такіх біблійных алюзіяў. Вучыўся ён і ў Пінску, куды накіравалі ягонага бацьку, ён там працаваў, і як успамінае ягоная пляменніца, у Пінску ён і памёр. А пазней сям'я пераехала ў Менск, і ў Менску ён таксама навучаўся ў гімназіі. Вось Менская гімназія, яна славутая тым, што тут выкладаў такі знакаміты беларускі гісторык, калекцыянер Генрык Татур. Генрык Татур, ён быў знакаміты тым, што ён усвядоміў сябе беларусам, менавіта ўжо у такім сучасным значэнні гэтага слова. І ён вось гэту беларускую свядомасць трансляваў сваім вучням. На той момант, канешне, у беларускай інтэлігенцыі былі розныя такія кірункі. Па-першае, што гэта быў заходні русізм сярод праваслаўнай інтэлігенцыі, такі вось расійскі рэгіяналізм, што вось мы частка вялікай Расіі, традыцыйнага рускага народа, але ў нас ёсць свая гісторыя, свая
асобнасць, свая самастойнасць, самабытнасць. І вось гэту самабытнасць трэба падтрымліваць, умацоўваць, развіваць, даследаваць эту самабытнасць. Сярод праваслаўнай інтэлігенцыі многія прадстаўнікі, якой зрабілі вельмі шмат для беларускай культуры, вось бытаваў такі погляд на Беларусь, на гістарычны шлях Беларусі і на будучыню, безумоўна. А з іншага боку, калі казаць пра каталіцкую інтэлігенцыю, яна у вялікай масе сваёй прытрымлівалася ідэі краёвасці. Краёвасці, краёвага патрыятызму яны лічылі сябе нашчадкамі Вялікага княства Літоўскага. Ліцвінамі называлі. І яны былі ў асноўным польскамоўнымі. Калі праваслаўная інтэлігенцыя гэта расейскамоўная, то вось каталіцкая гэта польскамоўная, і яны вось былі грамадзянамі краю, лічылі, што трэба адрадзіць Вялікае княства Літоўскае. Тут, безумоўна, яны казалі, што вот ёсць і беларусы, і літоўцы, і палякі, але, ну, безумоўна, усе вось гэта грамадзяне Вялікага княства Літоўскага. То бок тут таксама яшчэ быў такі даволі доўгі шлях да беларускай нацыянальнай тоеснасці. І нараджаўся беларускі нацыянальны рух. Беларускі нацыянальны рух, прадстаўнікі якога, вось беларуская інтэлігенцыя, усведамляла сябе беларусамі ў такім нацыянальным, сучасным значэнні гэтага слова і разумела, што вось ёсць такі асобны беларускі народ са сваёй гісторыяй, са сваёй самабытнасцю. Ён не належыць да там палякаў там ці да рускіх, але гэта ёсць свой такі вось уласна беларускі этнас, уласна беларускі шлях у будучыню. І вось якраз Генрых Татур, ён быў адным з такіх людзей. Прытым, што абапіраўся на гісторыю. Ён быў вельмі сур'ёзным калекцыянерам, у яго было вельмі шмат самых розных такіх старадрукаў, напрыклад, часоў Вялікага княства Літоўскага. Усё яго, напрыклад, быў знакаміты берасцейскі катэхізіс 1553 году, які да нашага часу не захаваўся. І які ў яго бачыў Іван Луцкевіч. І нават ось здабыў Іван Луцкевіч для свайго музея. І Александр Ласаў, ён узгадваў, што вось гэты вось выкладчык, як ён казаў, як прарок Елісей, такі высокі, лысы, з рудой барадой, ён сядзеў нам і распавядаў пра вялікіх князёў літоўскіх, пра Гедзіміна, пра Міндоўга, пра Альгерда. Ён казаў нам пра статуты, пра друк, пра ўсё, а мы з Іванам Луцкевічам. А тады вось браты Луцкевічы таксама навучаліся ў Менскай гімназіі. Мы ўсё гэта слухалі, мы ўсё гэта ўсмоктвалі ў сябе, і мы на вачах станавіліся прыхільнікамі Беларусі, энтузіястамі Беларусі, як ён казаў. Мы разумелі, што вось наша жыццё будзе прысвечана яе адраджэнню. Вось такі менскі перыяд. Пасля сканчэння Менскай гімназіі ён паступае ў Рыгу, у рыжскую палітэхніку. Увогуле вельмі цікавы таксама такі асяродак, шматнацыянальны. Ён, дарэчы, вельмі добра ведаў нямецкую мову, Александр Ласаў. Ён вельмі добра ведаў таксама ангельскую мову, французскую даволі добра, польскую, натуральна беларускую і расейскую. Дарэчы, бацькавай лініі ён паходзіў з Уласавых, гэта з расейскага роду, напалову быў расейцам. Хоць ужо ў польскі час польская паліцыя пісала пра яго як пра чыстакроўнага беларуса, што вось такі беларус, памяркоўны, сапраўдны, павольны. Ён быў такога атлетычнага целаскладу, вельмі высокі, з вялікімі чорнымі вусамі, як ён прадстаўлены так у трылогіі Якуба Коласа на ростанях. Быў чалавекам, які пастаянна займаўся спортам, і ягоная пляменніца Вера Снітка, жонка Браніслава Тарашкевіча, яна ўзгадвала, што ён пастаянна усіх сваіх пляменнікаў, пляменніц, дзяцей, усіх сваіх навакольных, вялікі свой род, ён усіх натхняў займацца спортам, пастаянна падтрымліваць здаровы лад жыцця. І в этом сэнсе ён быў чалавекам такім аптымістычным. Ну, усе ўзгадваюць, што ён вельмі шмат ведаў розных показак, ён умеў і любіў жартаваць. Ён браўся за справу, якую многія лічылі такой бесперспектыўнай, і казаў, што безнадзейная справа – гэта адзіная рэч, за якую варта брацца. І вырашыць гэту справу, гэта было для яго знакам гонару. З іншага боку, ён вельмі доўга навучаўся ў рыжскай палітэхніцы. Ён некалькі разоў там пераносіў свае іспыты і так далей, і так яе не скончыў. 1904-1905 год, перадрэвалюцыйная сітуацыя ў Расійскай імперіі. І разам з тым у гэты час ён ужо далучаецца да першых беларускіх арганізацыяў. Гэта была беларуская рэвалюцыйная грамада, якая ўзнікла ў Пецярбургу ў канцы 1902 году, і пазней беларуская сацыялістычная грамада з 1903 году, якая была ў Пецярбургу, таксама яе былі на аддзяленні ў Менску, у Вільні,
І вось праца над нейкімі падручнікамі, над даследаваннямі, як ён сам узгадваў, яна перапынілася і саступіла месца вось гэтай такой беларускай дзейнасці. Ва ўсім грамадстве быў такі энтузіязм, што хутка прыйдуць змены, ну сапраўды, вось калі казаць пра маніфест Мікалая II ад 17 кастрычніка 1905 году, гэты маніфест ён дэкляраваў, па-першае, такія дэмакратычныя свабоды, свабоду друку, свабоду сходаў, свабоду слова, але самым галоўным было тое, што ён дэкляраваў, што ў расійскай імперыі будзе парламент, дзяржаўная дума. Пачыналіся вось выбарчыя кампаніі, адбываліся грамадска-палітычныя змены, значныя грамадска-палітычныя змены. І як казаў сам Уласаў, што грамадства здолела зрушыць самадзяржаўе з гранітнага пастаменту, што вось гэта зрухі адбыліся, і таму вось адбывалася інтэнсіўнае грамадскае жыццё. Ну і ён у вір гэтага жыцця, безумоўна, уключыўся. 1906 год – гэта час, калі ўзнікае легальная беларуская прэса. Спачатку газета «Наша доля», а пасля газета «Наша Ніва». Першым рэдактарам газеты «Наша Ніва» быў Зігмунд Вольскі, а другім рэдактарам, выдаўцом ужо з канца 1906 года, ужо вось апошні нумар падпісываў у якасці рэдактара выдаўца Александр Уласаў. Як узгадвалі нашаніўцы, гэты выбар на карысць таго, што менавіта Александр Уласаў будзе рэдактарам выдаўцом, які будзе адказны перад уладамі за выданне газеты «Наша Ніва», ён быў зроблены ў тым ліку і з гледзяшча таго, што ён быў напалову расеец. Ну, ён не мог быць такім беларускім нацыяналістам, ну як расеец можа быць там рускі чалавек, як ён можа быць беларускім нацыяналістам. Таму вось. Ну і плюс да ўсяго, што ён быў, ну, конечно, чалавек адукаваны, ён меў вельмі шмат знаёмых. Ягоны бацька быў такім, ну, паштовым чыноўнікам. Такім чынам ён з большасці бакоў дабранадзейны вось перад уладамі. Газета «Наша Ніва», яна зрабіла вельмі вялікі уплыў на беларускую культуру, на фармаванне беларускай літаратурнай мовы. Дзякуючы гэтай газеце прыйшлі ў беларускую літаратуру Якуб Колас, Ян Купала, Максім Богданович, Максім Гарэцкі, Канстанцыя Буйло, Алэксандр Пашкевіч. І мы можам называць вось класікаў беларускай літаратуры пачатку 20-го стагоддзя. Газета выходзіла ў 1906-1915 годах. Агулам выйшла мільён асобнікаў гэтай газеты двума шрифтамі, таму што яна выдавалася на 2/3 кірыліцай і на 1/3 лацінкай для праваслаўных каталікоў. Так было до 1912 года. З 1912 года газета перайшла на кірыліцу. Уласаў заставаўся рэдактарам газеты до 1914 году, калі стырно кіравання выданнем пераняў Янка Купала. Як ён успамінаў гэты час, што ў нас было вельмі мала сілаў, вельмі мала грошаў, але вельмі шмат энтузіязму. Ён казаў, што вось мы з братамі Луцкевічамі, маецца на ўвазе Іван і Антон Луцкевічы, першыя паўгады працы газеты мы проста сядзелі, дзень і ноч пісалі. Ён кажа, я не ўяўляю нават, як вытрымала наша здароўе. Але мы пісалі вельмі шмат артыкулаў, мы збіралі вельмі шмат матэрыялаў, каб пачаць вось гэты рух. Хоць з іншага боку, у 1909 годзе, калі святкавалася трохгоддзе выдання «Нашай Нівы», ён пісаў, што гэты рух ён не залежаў ад нас. Ён узнік з Божай волі. Наша Ніва стала такім кіраўніком гэтага руху. Наша Ніва стала той пляцоўкай, якая аб'ядноўвала прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі. Але нараджаўся вось гэты беларускі патрыятызм, беларуская тоеснасць, любоў да Беларусі, нараджалася яна незалежна ад нашай Нівы. Сапраўды вось ён тут разумеў такія вось біблійныя алюзіі, што гэта вось такая Божая іскра, яна патрапіла ў сэрцы многіх і адначасова, і пачаў нараджацца вялікі беларускі рух. І ўжо праз 3 гады «Наша Ніва» мела вялікую сетку карэспандэнтаў мясцовых. Сотні людзей пісалі з месцаў, змяшчались карэспандэнцыі. Яна мела працаўнікоў у сваёй рэдакцыі, яна уплывала на беларускае настаўніцтва і гэтак далей. Так было, што Александр Уласаў некалькі разоў праходзіў па судовых справах, таму што царская цэнзура, яна ўжывала пэўныя такія захады, каб спыніць ці перапыніць, прыпыніць выданне «Нашай Нівы». Таму ён нават 2 месяцы адседзеў у крэпасці, як тады кажуць, за пэўныя артыкулы ў гэтай газеце. Але нягледзячы на гэта, газета выходзіла, газета дастаўлялася чытачам. Пакінуў вельмі цікавыя ўспаміны пра гэты час. Якія гэта ўспаміны? Першыя гэта ўспаміны пра Івана Луцкевіча. Увогуле ён, наколькі можна зразумець з гісторыі, ён вельмі ганарыўся знаёмствам і супрацоўніцтвам з Іванам Луцкевічам. Іван Луцкевіч быў маладзейшы за Александра Уласава, ён
нарадзіўся ў 1881 годзе. І ў нас вось ёсць асобны выпуск па Івана Луцкевіча. Тых, хто зацікаўлены больш пазнаёміцца з яго біяграфіяй, адсылаю да гэтага выпуска. І ён казаў, што Іван Луцкевіч быў настолькі камунікабельны чалавек, што пра яго казалі, што ён ведае 10% насельніцтва Беларусі. Кажа, вось это ёсць 8-мільённы беларускі народ, і Іван Луцкевіч ведае кожнага 10-га беларуса асабіста. Таму што ён ездзіў па вёсках, ён шукаў старажытнасці, ён збіраў вось свой музей, ён прапагандаваў нашу ніву, ён казаў пра беларускі лёс, пра беларускае адраджэнне і гэтак далей. Таксама Іван Луцкевіч, ён быў чалавекам, які запальваў іншых беларушчыны. На жаль, вось таксама канстатуе Александр Уласаў, што ён вельмі рана згарэў, ён памёр у 38 гадоў, але ён зрабіў вельмі шмат для таго, каб утварылася беларуская інтэлігенцыя. Утварэнне беларускай інтэлігенцыі стала прычынай такой няспыннасці беларускага руху. Таксама ён пакінуў успаміны пра Якуба Коласа. З Якубам Коласам ён вельмі цікава пазнаёміўся. Ён казаў, што аднойчы ён ехаў у цягніку 3-й клясай, гэта значыць, в такім вагоне для самых бедных. І вось там у стоўбцах там уваліліся у вагон вялікая колькасць плытагонаў з Мікалаеўшчыны. Ён казаў, што Мікалаеўшчына – гэта такая кузня беларускага настаўніцтва. Казаў, што ў Мікалаеўшчыне выпускаюцца беларускія настаўнікі, гэтак як у Валожыне выпускаюцца габрэйскія рабіны. Там у Валожыне знакаміты Ешыбот. Ён пачаў распытваць іх пра тое, што ўвогуле адбываецца ў Мікалаеўшчыне. Яму адразу распавялі пра тое, што ёсць адзін настаўнік, які таксама цікавіцца беларускай газетай, беларускімі спевамі і, сама галоўна, складае вершы па-беларуску. І вось гэтым настаўнікам ён пазнаёміўся ў час настаўніцкага з'езду, які адбыўся, як ён піша, на Камароўцы ў Менску. Гэта быў Якуб Колас, Канстанцін Міцкевіч. Александр Уласаў адразу запрасіў яго на абед да сваіх знаёмых добрых. Ён казаў, што быў вельмі шыкоўны абед, і падчас гэтага абеду Якуб Колас раскрыўся. Ён пачаў дэкламаваць свае вершы, ён пачаў распавядаць пра тое, наколькі яму блізкая беларуская мова, беларуская ідэя, і Уласаў запрасіў яго на працу ў рэдакцыі нашай Нівы. Якуб Колас там займаўся, як пісаў Уласаў, папраўленнем вершаў. То бок розныя карэспандэнты з вёсак, яны дасылалі свае вершы для друку ў газеце. І гэтыя вершы былі рознага ўзроўню, рознай рыфмаванасці, рознай вобразнасці. І вось Якуб Колас рыхтаваў іх да друку. Часам ён значна рэдагаваў гэтыя вершы, так што, як казаў рэдактар-выдавец, мясцовыя вершаплёты, чытаючы свае вершы, дзівіліся свайму таленту. Наколькі добрыя гэтыя вершы, наколькі добра атрымаліся гэтыя вершы. Таксама ён згадвае, як Якуб Колас быў арыштаваны і 3 гады правёў у Менскім астрогу. Ён наведваў яго, калі Якуб Колас быў у турме, прыносіў яму харчовыя перадачы. І сапраўды гэта быў такі час, калі яны вельмі моцна зблізіліся. І вось, як я ўжо казаў, Якуб Колас, ён захаваў пра яго ўспаміны на ўсё жыццё. Ён вывеў яго вобраз трылогіі на ростанях у асобе прадстаўніка беларускай інтэлігенцыі, як Мікіта Александрович Уласюк. Мікіта Александрович Уласюк, ён апісвае дакладна, як выглядаў Александр Уласаў. І больш за тое, калі ў 1939 годзе Александр Уласаў быў арыштаваны, то Якуб Колас, Янка Купала, Змітрок Бядуля, усе супрацоўнікі нашай Нівы, яны напісалі ліст на імя Панамарэнкі, тагачаснага кіраўніка БССР, у абарону Александра Уласава з просьбай вызваліць яго з-пад арышту. Вось гэтае такое знаёмства, яно захавалася, і добрыя адносіны захавалася на ўсё жыццё. І тым больш, што, напрыклад, з Купалам ён таксама быў вельмі добра знаёмы. У сваім фальварку «Мігаўка» ставіў Паўлінку неаднаразова, і нават, як успамінала ягоная пляменніца Вера Снітка, ён запрашаў туды сваякоў Янкі Купалы. І гэтыя сваякі сядзелі, глядзелі гэты спектакль.
Это было, ну, так само даволі важным момантам, што гэта вось было сямейнае такое знаёмства. У 1912 годзе ён фактычна пакідае працу ў нашай Ніве, ён пераязджае з Вільні ў Менск і пачынае рэдагаваць часопіс «Саха», сельскагаспадарчы. Увогуле ён вельмі цікавіўся сельскай гаспадаркай, ён разумеў гэтым, ён разумеў эканоміцы. Ёсць шмат яго эканамічных артыкулаў у нашай Ніве. І ён піша пра тое, што патрэбна падымаць агранамічную навуку. Ён сам быў неаднаразовым удзельнікам сельскагаспадарчых выставаў у Менску, напрыклад. У 1913 годзе ён атрымаў нават срэбны медаль за добрае вядзенне гаспадаркі. Ён прадстаўляў там тыя гатункі раслінаў, якія прыносяць добры ўраджай. Многія прыязджалі нават вучыцца гаспадарцы ў яго. Ён таксама быў чалавекам, які напісаў шэраг артыкулаў у нашай Ніве пра эксперыментальныя гаспадаркі, напрыклад, вось пра слуцкі павет, хутар Бабоўня, куды прыязджалі з усёй Менскай губерні вучыцца гаспадарыць. І ў тых умовах ён казаў, што ва ўмовах беззямелля нам трэба развіваць не экстэнсіўны шлях, не тое, што кожны гаспадар павінен мець больш зямлі, каб пражыць, але можна і інтэнсіўным шляхам развівацца. Это значыць лепш развіваць сельскагаспадарчую тэхніку, сельскагаспадарчую навуку, каб зямля, нават малыя надзелы давалі вялікі ўраджай. Вось, за прыклад ён браў, вось, напрыклад, Фінляндыю, у якой увогуле не было такіх глебаў, скажем, чарназёмаў ці нечага іншага, але фіны яны даволі рацыянальна гаспадарылі і атрымлівалі даволі вялікія ўраджаі, ці там латышы, ці эстонцы. Ён якраз пісаў, што для Беларусі вось гэта цалкам магчыма. Ну і вось такі месячнік «Саха» ён выдаваў спецыяльна вось для гэтых сельскіх гаспадароў. Ну і для моладзі я рабіў лучынку. Лучынку разам з Алаізай Пашкевіч, цёткай, яны рабілі такі спецыяльны беларускі маладзёвы часопіс. Аднак пачалася вайна ў 1914 годзе, і ён быў прызваны ў войска, і пасля вайны ён ужо ў 1920 годзе пераехаў у Мігаўку каля Радашковічаў, і ён заставаўся там да 1939 году. У гэты час таксама адбыліся вельмі важныя падзеі ў ягоным жыцці. Ну, па-першае, што ў 1922 годзе ён быў абраны ў польскі сенат ад блоку нацыянальных меншасцяў. Тады вось былі такія выбары ў польскі сейм. І ён стаў польскім сенатарам, які выступаў у абарону нацыянальных правоў беларусаў. Хоць, безумоўна, ён там не вызначаўся такой вялікай актыўнасцю, скажем, але ён рабіў сваю справу для таго, каб, ну, напрыклад, засноўваць беларускія школы. Увогуле ён вельмі шмат цікавіўся беларускім школьніцтвам, ён быў сябрам таварыства беларускай школы, ён заснаваў Радашковіцкую гімназію у родных Радашковічах тады ў 1922 годзе, як ён сам пісаў, што в гэтай гімназіі навучалася 860 вучняў. Вялікая навучальная установа в тым часе, ну і пры тым, што яна беларускамоўная. Ну, напрыклад, там навучаўся знакаміты наш паэт Максім Тан. Радашковіцкая беларуская гімназія, яна пакінула такі значны след у гісторыі беларускай культуры. Яна праіснавала 7 гадоў да 1929 году. Дзякуючы старанням Александра Уласава. Таксама ў гэты час ён робіць такія духоўныя пошукі, ён сустракаецца з пастарам Джонам Вітам, гэта пастар метадысцкай царквы, такога швед паводле паходжання, але вельмі моцна зацікаўлены беларускім рухам. Вось Джон Віт, ён сведчыць, прапаведуе Александру Уласаву. Александр Уласаў наведвае метадысцкія набажэнствы. Сваіх дзяцей ён аддае ў нядзельную школу да метадыстаў, і відавочна, што ён вось цікавіцца такім евангельскім рухам. Больш за тое, у 1926 годзе, 10 сакавіка, ён разам з паэтам Галяшом Леўчыкам і дырэктарам Радашковіцкай беларускай гімназіі імя Францыска Скарыны Феліксам Стацкевічам яны пішуць зварот у брытанскае замежнае біблійнае таварыства просьбай выдаць вялікім накладам Евангелле па-беларуску. Вось гэта Евангеллі, якія перакладалі Лукаш де Куцьмалей і Антон Луцкевіч. Ён ініцыюе такі зварот беларускай інтэлігенцыі з тым, што беларуская Біблія сапраўды патрэбна беларускаму народу. Увогуле ён быў чалавекам прыхільным да царквы метадыстаў, і пра гэта шмат адзначала польская паліцыя. Разам з гэтым ён разумеў, што для Беларусі ў той час сапраўды было важнае пытанне нацыянальнай царквы. Пытанне нацыянальнай царквы яшчэ ў 1913 годзе падымала газета «Наша Ніва». Наша Ніва пісала, што сярод нацыянальных каштоўнасцяў вельмі важны момант займае нацыянальная царква. Нацыянальная царква, ён меў на ўвазе тая царква, якая
распаўсюджвае беларускую тоеснасць. Святары, якой звяртаюцца да сваёй паствы на беларускай мове, якая ўжывае беларускамоўную рэлігійную літаратуру. Пра гэта пісала наша Ніва, і пра гэта дбалі многія прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі. Царква метадыстаў у Радашковічах заснавала і падтрымлівала інтэрнат для навучэнцаў. То бок тыя людзі, якія не маглі там знайсці сабе кватэры ці не мелі магчымасці харчавацца уласным коштам, яны маглі прыехаць у Радашковіч, атрымаць вось гэту стыпендыю і жыць у інтэрнаце, каб скончыць беларускую гімназію. На той момант гэта была вельмі вялікая справа. Як я ўжо казаў, ось ён быў адным з такіх заснавальнікаў таварыства беларускай школы, таму ён цікавіўся і апекаваўся ўсім беларускім школьніцтвам на тэрыторыі заходняй Беларусі. У 1926 годзе ён ажаніўся з Александрай Паўлаўнай Стальмахевіч, якая стала спадарожніцай ягонага жыцця. Ён ужо быў даволі сталым чалавекам, на той момант 52 гады было. Двое дзетак у іх, хлопцы, блізнюкі. Быў чалавекам такім гасцінным. Як апісвае ягоная пляменніца, што заўсёды у ягоным доме ў Мігаўцы стаяў стол на зашклёнай вялікай тэрасе, і гэты стол заўсёды быў накрыты для гасцей. Вельмі часта ў яго збіраліся цэлыя грамады беларускай інтэлігенцыі, гасцявалі, і там вырашаліся самыя розныя справы. Ён быў прыхільнікам беларускай сялянскай работніцкай грамады. Ён разумеў, што беларускі рух у заходняй Беларусі ён вельмі важную мае значэнне для таго, каб увогуле падтрымліваць нацыянальную тоеснасць, каб не было паланізацыі беларусаў. Менавіта за такую яго пазіцыю ў 1929 годзе гімназію у Радашковічах польскія ўлады зачынілі. Была зачынена і ўжо не далі дазвол на яе аднаўленне. І таксама ўжо ў 30-е гады ён фактычна знаходзіцца пад такім наглядам паліцыі. Ён ужо нідзе не ўдзельнічае ў беларускім нацыянальным руху. Даволі сталы чалавек на той момант быў. У 1939 годзе ён думае таксама, што можна будзе адкрыць ужо сярэднюю школу ў Радашковічах, аднак лёс склаўся так, што ён быў арыштаваны. І я казаў, за яго заступаліся прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі, Колас, Купала, Змітрок Бядуля. Аднак гэта заступніцтва не дапамагло, ён быў высланы і памёр у Расіі ў 1941 годзе. Вось так скончыўся ягоны жыццёвы шлях. Калі казаць пра ягоную творчасць, ён быў публіцыстам, прытым яскравым публіцыстам. Ён пісаў такія публіцыстычныя артыкулы, ён спрачаўся там з заходнярускай прэсай, ён пісаў пра эканоміку Беларусі, пра тое, што трэба рэфармавання эканомікі, што трэба яе інтэнсіфікацыя, што трэба больш прыватнай ініцыятывы. Я думаю, што актуальныя да гэтага часу ягоныя эканамічныя агляды. Ён пісаў пра беларускую культуру таксама, пра беларускую школу, пра патрэбу беларускага настаўніцтва. Ён пакінуў свае ўспаміны, правда, не скончаныя. Пра яго ёсць шматлікія ўспаміны. Ён быў чалавекам, які сапраўды такім патрыярхам беларускага нацыянальнага руху. На той момант быў адным з такіх ужо у заходняй Беларусі, адным са старэйшых прадстаўнікоў. Як я ўжо казаў, што ягоная пляменніца была жонкай Браніслава Тарашкевіча. Нейкі перыяд ён быў вельмі блізка супрацоўнічаў з аўтарам першай беларускай граматыкі. Быў чалавекам, які вельмі кампанейскі, які лёгка знаходзіў сувязі з людзьмі, які лёгка камунікаваў. Таксама пра яго ўспамінаюць, што ён пастаянна ездзіў на ровары, што нават у сталыя гады ён усюды, нават там з Радашковіча ў Менскі, ён мог прыязджаць на ровары, і гэты такі спартовы лад жыцця дазваляў яму таксама адольваць такія вялікія адлегласці. Ён быў чалавекам, які фактычна заўсёды жартаваў, паджартоўваў са сваіх гасцей. Напрыклад, калі яны сядзелі за сталом, паўставала нейкая паўза ў размове, калі, можа быць, яшчэ быў такі непаламаны лёд паміж людзьмі незнаёмымі ці слаба знаёмымі. Калі ўсе сядзелі і не краналіся сваіх страваў, ён казаў: што, шаноўныя госцікі, вы так шмат есцё, што хутка зруйнуеце ўсю маю гаспадарку, таму папрашу вас паменш есці. Усе смяяліся, і пачыналася ўжо частаванне, тады яны ўжо пачыналі браць стравы, якія есці, і пачыналася размова. Ён таксама быў чалавекам, які ўмеў здзіўляць. Ён здзіўляў сваіх і апанентаў, і сваіх прыхільнікаў, знаходзіў выйсце з такіх вельмі складаных сітуацыяў. Таму што ў нашай Ніве падчас яе выдання было шэраг складаных сітуацыяў, калі
стаяла пытанне, будзе гэта выданне выходзіць ці не. І вось тады Уласаў займаўся гэтай справай і звычайна дабіваўся такога вельмі станоўчага выніку. І в гэтым сэнсе, конечно, ён з'яўляецца такой вельмі выдатнай постаццю беларускага нацыянальнага руху. У 2007 годзе была ўсталявана мемарыяльная шыльда ў Радашковічах, у ягоны гонар. Чалавек, які, канешне, заслугоўвае нашай памяці, заслугоўвае таго, каб мы разважалі вось пра ягонае жыццё. Ён быў вось такой плеяды беларускай інтэлігенцыі таго перыяду, для якіх ідэалам была самастойная, самабытная Беларусь, прыгожыя беларускія краявіды, якія яго натхнялі, імкнуўся запаліць гэтым і сваіх суайчыннікаў. Ну і, безумоўна, ягоная спадчына патрабуе таксама яшчэ даследавання, вывучэння, і мы спадзяемся, што вось, адзначаючы такое 150-годдзе з дня ягоных народзінаў, безумоўна, будуць з'яўляцца пра яго новыя матэрыялы, артыкулы, навукоўцы будуць цікавіцца, даследаваць ягонай спадчынай, а мы, як народ, будзем памятаць пра Александра Уласава. Дзякуй за ўвагу.